Шановные сябры, шановное господарство, 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. По объективным обставинам, на великий жаль, некалькі выпусков 5 падзеяў не были записаны в час. Тому яны будут вельмі лаканічныя. Мы кажем про тыдзень с 9 по 15 снежня. Наступные 5 падзеяў. Первое. 10 снежня – Международный день правоў человека. На великий жаль, шановное господарство, якраз в Беларусі пачалося тое, што самае страшнае сёння, калі Международный день правоў человека есть толькі фармальнасць, тому што пра права чалавека уже все забыліся. На ўсходзе зразумела чаму, а на захадзе таксама зразумела. І беларусам трэба выжыць і не забываць, што все-таки ёсць Международный день правоў человека, калі впершыню в Беларусі, між іншым, в 97 годзе был подняты на акциях стяг Еврозвяза. Другая падзея. 10 снежня. 85 гадоў з дня нараджэння Анатолія Белого, выбітнейшага беларускага грамадскага дзеяча, кіраўніка клуба беларускай інтэлігенцыі спадчыны, стваральніка унікальнага прыватнага музея в старых дарогах. Вельмі светлы чалавек, светлая ему памяць, вельмі шмат што зрабіў і па мемарыялізацыі шмат помнікаў Беларусі паставіў. Я вельмі спадзяюся, што тыя мары, которые былі ў нас па тых помніках, якія яшчэ не паспеў паставіць Анатоль Белы, будуць спраўджаны, бо будзе Беларусь, бо за яе якраз і змагаўся Анатоль Белы. Прыгадайце его, калі ласка, добрым словом. 15 снежня нарадзіўся 10-мільённы жыхар Беларусі. Зараз мы знаходзімся в страшным часе, калі шмат якія народы могуць знікнуць. Таму не забывайцеся, зусім недавно беларусаў было 10 мільёнаў. А до того момента, як да ўлады прыйшоў пачвара Александр Лукашенко, беларусаў было 10,5 мільёнаў. Памятайце пра гэта, бо нашу нацыю знішчаюць. Гэта вельмі светлая дата. Спадзяюся, што калісьці наступіць зноў час, калі беларусы скажуць на зноўку 10 мільёнаў. А ж пакуль што страшна, таму што добра, калі в Беларусі сёння засталося 8 мільёнаў грамадзянаў. Четвертая падзея. 14 снежня парламент Паўднёвай Кореі абвесціў імпічмент прэзідэнту Юн Сек Юлю. Страшны час, калі трэба кансалідацыя нацыі в барацьбе з жахлівым імперіямі, якія ўзлетлі на ўсходзе. Але ж вы бачыце, што адбываецца, і вы бачыце, што наступае час, які безлітасны не толькі для людзей, але ж і для кіраўнікоў дзяржаваў. А ж людзям ад этого лягчэй не будзе. І самая апошняя, вельмі светлая дата, 9 снежня, дзень народзінаў Максима Богдановича. Беларуская нацыя мусіць штодзённа дзякаваць за тое, што на нашай зямлі, в Менску, в 1891 годзе нарадзіўся геніальны Максим Богданович. Дзякуем за гэта і памятаем пра нашага класіка беларускай літаратуры. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube канал Вячеслава Сіўчыка, бо вельмі трэба падтрымка. І калі можна, аказвайце фінансавую дапамогу па спасылцы, якая будет першая в каментары.